Першая кніга цароў, раздзел 30. І калі Давід разам са сваімі ваярамі прыйшоў у Сікалах, амалікцы напалі на Нагеб і Сікалах, і здабылі Сікалах і спалілі яго агнём. І забралі яны ў палон жанчын і ўсіх у ім, ад найменшага да найбольшага. І не забілі нікога, але павялі з сабою і вярталіся дарогай сваёй. Дык калі Давід са сваімі людзьмі вярнуўся ў горад і ўбачыў, што ён падпалены агнём, і што жонкі іх, і сыны іх, і дочкі забраныя ў няволю, загаласілі Давід і народ, які з ім быў, і плакалі яны, аж пакуль ім хапала слёз. А ўзялі ў палон таксама абодвух жонак Давіда, Ахінаам з Езрагеля і Абігаль, жонку Набала з Кармеля. І Давід адчуваў вялікае гора, бо хацеў народ яго укаменаваць, бо засмучаная была душа кожнага чалавека дзеля сыноў іх і дачок. Але Давід набраў сілы ў Господі Богу сваім і сказаў святару Абіятару, сыну Ахімелеха: «Прынесі мне эфод». І Абіятар прынёс эфод Давіду. І раіўся Давід з Господам, пытаючыся: «Ці гнацца мне за гэтымі рабаўнікамі, ці не?» І сказаў яму Господ: «Ганіся, бо без сумнення дагоніш іх і адбярэш здабычу». Такім чынам пайшоў Давід сам і 600 ваяроў, якія былі пры ім, і дайшлі аж да ручая Безор, і тыя, што змучыліся, крыху затрымаліся. Агнаўся сам Давід і 400 ваяроў, і астатнія спыніліся. 200 чалавек, якія стомленыя, не маглі перайсці праз ручай Безор. І знайшлі яны ў полі чалавека егіпцяніна і прывялі яго да Давіда. І далі яму хлеба, і ён з'еў, і далі яму вады напіцца. Але далі яму таксама карыйскіх сушаных фіг і 2 гронкі разынак. Калі ён гэта з'еў, вярнуўся да яго дух яго, бо ён ужо 3 дні і 3 ночы не еў хлеба і не піў вады. Тады запытаў у яго Давід: «Чый ты і адкуль?» Ён сказаў яму: «Я малады егіпцянін, нявольнік амалікца, але кінуў мяне гаспадар мой, бо я захварэў 3 дні таму. А мы напалі на Нагеб Херетаў, і на Нагеб Юды, і на Нагеб Калеба, і Сікелах спалілі агнём». І спытаў у яго Давід: «Ці можаш ты нас завесці да той арды?» Ён адказаў: «Прысягні мне Богам, што не заб'еш мяне і не аддасі мяне ў рукі гаспадара майго, і тады я завяду цябе да той арды». Калі ён павёў яго, тыя разышліся вось па ўсёй краіне, елі і пілі, і святкавалі дзеля вялікай здабычы і нарабаванага, якое сабралі яны ў філістынскай і юдэйскай зямлі. І забіваў іх Давід ад раніцы аж да вечара наступнага дня. І ніхто з іх не застаўся, акрамя 400 юнакоў, якія селі на вярблюдаў і ўцяклі. І забраў Давід усё, што нарабаваў Амалік, і вызваліў таксама абедзвюх сваіх жонак. І ніхто з іх не загінуў ад найменшага да найбольшага, ані сыны, ані дочкі, і ўсё, што тыя нарабавалі, усё забраў Давід назад. І ўзяў Давід усе статкі і табуны і гналі гэтую маёмасць перад ім і крычалі: «Вось здабыча Давіда!» Давід жа дайшоў да тых 200 чалавек, што стомленыя спыніліся і не маглі ісці з Давідам, і засталіся па яго загадзе каля ручая Безор. І перанялі яны Давіда і людзей яго, а Давід, падышоўшы да іх, прывітаў іх мірна. І ў адказ адзін чалавек, найгоршы і несправядлівейшы з людзей, што хадзілі з Давідам, сказаў ім: «Яны не пайшлі разам з намі, і мы не аддадзім ім нічога са здабычы, якую мы забралі. Але дастаткова кожнаму яго жонкі і дзяцей. Калі яны іх забяруць, хай ідуць». Сказаў жа Давід: «Нельга рабіць так, браты мае, з тым, што даў нам Господ. І ён захаваў нас і аддаў гэтую арду, якая на нас напала ў нашы рукі. Ніхто не паслухае вас у гэтай размове, бо будуць мець аднолькавую частку і тыя, што ваявалі, і тыя, што заставаліся ў лагеры, і хай яны дзеляць роўна». І ад гэтага дня і надалей сталася гэта як пастанова і як закон для ізраільцаў, і пратрывала аж па сённяшні дзень. Такім чынам Давід вярнуўся ў Сікалах, і паслаў ён падарункі са здабычай старэйшынам Юды, блізкім сваім, кажучы:
Прыміце дабраславенне са здабычы на ворагах Господа. І паслаў ён тым, што ў Бетэлі, і тым, што ў Рамот-на-Гэбе, і тым, што ў Ятэры, і тым, што ў Арары, і тым, што ў Сефамоце, і тым, што ў Эстемо, і тым, што ў Кармелі, і ў гарадах Ерамеэля, і ў гарадах Кенеяў, і тым, што ў Хорме, і тым, што ў Барасане, і тым, што ў Атаху, і тым, што ў Геброне, і ў астатніх месцах, дзе праходзіў сам Давід са сваімі ваярамі.